Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы сёння будзем казаць пра тыдзень з 23 по 29 сакавіка. Я прапаную наступныя пяць падзеяў. Першае, натуральна, галоўнае: 25 сакавіка, 108 гадоў трэцяй устаўной грамаце Беларускай Народнай Рэспублікі. Дзень Волі. Другое, 25 сакавіка візіт Лукашэнкі ў КНДР. Трэцяе, 28 сакавіка месяц вайны ЗША і Ізраіля супраць Ірана, іранскі удар па авіябазе імя прынца Султана ў Саудаўскай Аравіі. Чацвёртае, 24 сакавіка 30 гадоў Менскай вясны 96, 25 сакавіка 80 гадоў урачыстыя прысягі сябраў Саюза беларускіх патрыётаў. Ну і пятае, традыцыйныя даты, асабістыя ў беларускай гісторыі. Вельмі велічная дата 25 сакавіка, дзень акта 25 сакавіка, дзень Беларускай Народнай Рэспублікі, і жа в наш час гэта зрабілася Днём Волі. Дзе бы я не быў в гэты дзень, я все роўна святкую это найвялікшае свята в гісторыі беларускай нацыі. Колькі разоў я арганізоўваў уже Дні Волі, а гэты назоў з'явіўся пасля 1990 года, і ён вельмі добра кладзецца на дату 25 сакавіка. Так вось, дзе бы я не арганізоўваў Дні Волі, а іх арганізоўваў не толькі в Менску в 90-х нулевых і пасля гадах, але ж яшчэ в шэрагу краінах, шэрагу гарадоў, ці ўдзельнічаў у гэтых мерапрыемствах, ці знаходзіўся в зняволенні, ці в шпіталях, все роўна я заўсёды прыгадываў вельмі шмат беларусаў, якія в гэты дзень якраз дэманстравалі, што Беларусь будзе вольнай. В гэтым сэнс Дня Волі. Это Дзень Волі, які неабходны нацыі, бо нам яшчэ трэба Дзень свабоды. Вельмі добра, што па дыаспоры было вельмі шмат акцый. Яны насілі дастаткова масавы характар сённяшняй сітуацыі. Геаграфія была звычайная, дзе былі беларусы, там был Дзень Волі, таму што нават раней пры Лукашэнкі Дзень Волі в Беларусі был самай жорсткай акцыі беларускай апазіцыі, бо Дзень Волі был в няволі. Цяпер, пасля крывавай нядзелі 9 жніўня 2020 года, лукашэнкаўскі прыгон ператвараюць в рабства. Беларусы абсалютна пазбаўлены права святкаваць найвялікшы дзень в гісторыі, але ж святкаванні адбываліся. Ну а на дыаспоры, на вялікі жаль, гэтыя святкаванні выкарысталі для того, каб рэкламаваць тых, кто был падняты перад апошнім выбарчым фарсам, які рабіўся в час гібриднай вайны Расіі супраць Беларусі, калі была сусветная пандэмія. Нагадаю, што адной з мэтаў Масквы была замена апазіцыі. Вот рэклама новых, якія прыйшлі на замену ідэйнай апазіцыі, прысвечаны былі некаторыя акцыі Дня Волі в замежжу. І вельмі кепска, што калі існуе Рада БНР, а Беларусь унікальна, мы адзіная еўрапейская краіна, якая мае легітымны ўрад в экзіле, урад в выгнанні. І, натуральна, все Дні Волі в замежжы мусілі ісці пад патранажам Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут да Дня Волі прымазваюцца. І, может быть, гэта і добра. Адзінае, што, конечно, меня раздражняе, што пры том вялікім аб'ёме грошаў, которые атрымліваюць прывезеныя на захад спецслужбамі асобы ад захада теперь, яны яшчэ збіраюць на наш Дзень Волі грошы з простых беларусаў, якім вельмі цяжка жыць. Але ж такое жыццё. 25 сакавіка найвялікшае свята гісторыі беларускай нацыі. Так было, так ёсць, так і будзе. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, дапамажыце YouTube каналу Вячаслава Сіўчыка, майго YouTube канала. Калі ласка, хто можа аказаць фінансавую дапамогу, зараз это вельмі неабходна. Это можна зрабіць па першай спасылцы под гэтым відэо. І калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Калі ласка, Глядзіце, калі ласка, каментуйце. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. Я не разумею, чаму гэта здаралось только цяпер, да яшчэ 25 сакавіка, але ж Лукашенко нарэшце даехал до Паўночнай Карэі, потому что давно я казал, что спрабует Москва праз лукашэнкаўскую банду зрабіць і в Европе з Беларусі Паўночную Карэю. Вось Лукашенко поехал, его там приняли, бо свой, і мало хто туды ездзіць. Подписал пагадненне, якія вельмі небяспечныя, в тым ліку і да Европы, потому что Россия дерьмо, але ж на месте этого дерьма можа образоваться дастаткова магутная евразіяцкая орда. Мы бачылі пэўныя рэчы, калі ЗСУ вошли в Курскую область и войскі КНДР прынялі удзел в баях з ЗСУ. Такім чынам уже карейскае войска, яно атрымала вайсковы досвед, потому что вайна імкліва меняе свой характар, і это только першыя такія крокі, потому что акрамя КНДР ёсць яшчэ КНР, і это зусім не дерьмовая Россия, это вельмі сур'ёзна, і КНДР якраз знаходзіцца в асноўным под патронажем китайцаў все гэтыя гады. Что робіцца в КНДР, это просто жах. Колькі там людей в концлагерах, колькі там людей забіта, памерла, это, в принципе, в свеце нікога не цікавіць. Вот гэтая дыктатура, якая пачыналась быццам бы з камунізма, яна ператварылася в вяртанне нават раней часоў, чым сярэднявечча, потому что тыя нормы, якія былі введзены Кімамі па рысу для грамадзян Кареі, яны грунтаваліся на досведзе сярэднявечча якраз, калі іхнія магнаты давалі сваім прыгонным рабам так пэўную колькасць рыса в суткі, каб яны маглі працаваць на гаспадароў так і маглі аднаўляцца. Але ж аказалася, што з гэтыя Кімы, яны в гэтую норму вклалі замінальнікі уже риса, потому что не только чистый рис давался бедным корейцам. Жахлівая там ситуация, ніякіх спробаў змяніць ситуацию Захада за все гады карейскай диктатуры не было, ну, акрамя жахлівай вайны паміж Паўночнай і Паўдзённай Кареяй, калі былі магчымасці і Савецкаму Саюзу і з Китаем, і Захаду захапіць весь карейскую паўвыспу. Вот. Ну, поделили по 58 параллели, и бедное, бедное насельніцтва Паўночнай Кареі. Таму Лукашенко там атрымаў вельмі каштоўны для себя досвед. Натуральна, што Карея паднялася на агрэсіі России в Украине, у яе з'явіліся грошы, ну а где грошы, там і Лукашенко. Жахліва, што такі візіт адбываўся, і жахліва, што Лукашенко робіць з Беларусі Паўночную Карею. Так не мусіць быць. 28 сакавіка, уже месяц ад пачатку першых удараў по Ірану з боку Ізраіля і ЗША. Сітуацыя там вельмі пагрозлівая, не выпадкова, вот якраз на такі гэты сумны юбілей, бо мы не ведаем, колькі яшчэ будет ісці гэтая вайна. Кажуць по-рознаму, хаця казалі ўжо, што яна мусіла быць і спынена, і што амерыканцы мусілі уже перамагчы, і наземная аперацыя, якая яшчэ невядома, чым закончыцца. Але ж менавіта в гэтую дату Іран ударил по авиабазе імя прынца султана Саудовской Аравии. И тут есть одна великая проблема. Это тычыцца и ударов Ирана наогул по Израилю и розных краінаў Персидской затоки. Вось, и ударов по авианосцах, и удары по этой базе, потому что вельмі цяжка все-таки адрозніць інфармацыю ад дезінфармацыі. Але што есть дакладна, што сітуацыя ў ЗША не вельмі добрая сёння. Такія тэзы, якія гучалі, што мы всех разгромім і хутка, яны, в прынцыпе, нагадваюць іншыя 3 дня в Киеве і гэтак далей. І моцная вельмі атака на Трампа і в Злучаных Штатах Америки, і в Европе. В Европе наогул ідыоцкая, там Францыя супраць Трампа выступае, а Иран наносит удар по іхняй вайсковай базе, і гінуць французы. Вот. Но это все роўна вот гэтым неабальшавікам, якія на Захадзе, ім самае галоўнае з'есці Дональда Трампа. Адначасна на тыдні в суботу хусіты ввязаліся в гэтую вайну, нанеслі першы ракетны удар по Ізраілю. У нядзелю. Кіраўніцтва Ізраіля абвесціла, што яно будзе пашыраць зону акупацыі в Ліване, бо там ідуць баі таксама. І все мы чакаем все-таки наземнай аперацыі Злучаных Штатаў Амерыкі і вынікаў гэтай аперацыі. Але ж пакуль вынікі гэтай вайны вельмі кепскія, в першую чаргу для Украіны. Таму што зноў абсалютна спекулятыўныя кошты на нафту. А я нагадаю, што як толькі пачвара Пуцін прорвался да ўлады в России, пасля гэтага пачалася эра просто сверхспекулятыўных коштаў на нафту, вельмі вялікія грошы Москва атрымлівала, накапіла. Вот, большую частку уже згубілі за кошт военной авантюры сваёй, але гэтыя кошты дазваляюць России воеваць. Адначасна Украіне трэба будет значна больш грошай, потому что нафтапрадукты патрэбны всім, і што самае кепскае, магчымы нават крызіс магутнейшы в Еўразвязе. Таму что там і так дастаткова спекулятыўная эканоміка, вось, вельмі вялікія зараз выдаткі і на вайсковыя расходы, якія неабходныя. Дональд Трамп адмовіўся, і цяпер Украіну спансіраваць вымушаны только еўрапейскія краіны. Это таксама вялікі грош. Там нават 90 миллиардов пазыкі, 90 миллиардов евро пазыкі на 2 года, и то зависло. Хотя эта пазыка не вырашыць пытанне Украины войны с Россией, она просто может дапамагчы. Таму вельмі, вельмі пагрозлівая сітуацыя ўзнікае наогул в свеце. І гэтая вайна вельмі магутна б'е по нашаму рэгіёну. І в Беларусі таксама мусіць быць адназначнае стаўленне да гэтай вайны. Нам трэба параза гэтага рэжыма в Иране. Таму што аятолы вагналі Іран ў вось зла, куды таксама загнал Беларусь злачынны бандыцкі рэжым Александра Лукашэнкі. І нам было бы легчэй, калі б саюзнік Лукашэнкі ляснулся. Я вельмі хацеў бы, каб так здарылася, але ж для гэтага трэба было працаваць десяткі гадоў, падтрымліваць і гэтых курдаў несчастных, якіх все кідаюць. Вось, рабіць вельмі сур'ёзныя інфармацыйныя структуры, аналітычныя структуры з іранцаў, так, але ж, ну, бачыце, свет такі, што думаюць, што калі есть авіяносец і самалёты, то все пытанні можна вырашыць. Гэта, на вялікі жаль, зусім не так. Вельмі хачу, каб адбылася перамога у іранскага народа, каб яны звалілі гэты рэжым аятолам. І вельмі хачу, каб менш там гінула людзей. І яшчэ раз звяртаю увагу, што працяг вайны гэтай, ён непазбежна прынесе вельмі кепскія наступствы всему свету, таму што менавіта спекулятыўныя кошты на нафту і нарадзілі всех гэтых тэрарыстаў. І радыкальных ісламістаў, і злачынны пуцінскі рэжым, і будете нават не паверыце, але ж нават рэжым Лукашэнкі, ён здольны быў стварыць такі офшор нафтапрадуктаў і таксама добра карыстацца са спекулятыўных коштах на нафту. І вот гэтыя спекуляцыі, вось, яны таксама дапамаглі таму, што адбываецца сёння в свеце. Всем там катастрофам. І так не мусіць быць. Все-таки четвертая падзея, я зрабіў две уже гістарычныя падзеі, якія вельмі важныя в гісторыі Беларусі. 24 сакавіка было 30 гадоў пачатку Менской весны 96 -го года, потому что менавіта Дзень волі, які рабіў Беларускі народны фронт Адраджэння разам са всімі дэмакратычнымі партіямі і рухамі, это і был пачатак той весны, якая не дазволіла Москве хутка акупаваць Беларусь. Бо мы прадэманстравалі тады всему свету, што Беларусь не толькі ёсць, а што беларусы могуць змагацца за сваю краіну. Між іншым, от бел-чырвона-белыя сцягі 20 -го года, яны якраз адтуль, з Менской весны 96-го, потому что там былі тысячи сцягоў. Больш того, скажу, што асноўная маса гэтых сцягоў это былі сцягі, якія я набыў на фабрыцы «Мілавіца», якія хацелі знішчыць уже дзяржаўныя сцягі Беларусі, таму што прайшоў незаконны референдум 95 года, і замест нацыянального сцяга беларусам навязали сталінскую анучу. Удалося выкупіць гэтыя сцягі, каб яны не пашлі под нож. І тады тысячи сцягоў былі над галовамі беларусаў. І все вот эти спробы тых, кого альбо прызначыў, альбо выкарыстаў стары разведчык Михаил Бабич с Москвы. Ну, у них же были, як вы памятаеце, белые ленточки российской оппозиции. Всех их спробы пасля крывавай недели 9 жніўня рэкламаваць свои сімвалы, они цягалі белые сцягі, нават вялікія палотнішчы, там и Колесникова была. И они были бессэнсоўныя, потому что до 20 года был массовый супраціў злачыннай лукашэнкаўскай банды. И белорусский народ знал, что ихний сцяг — это есть наш сцяг, наш белорусский сцяг. История распорядилась так, что День воли в неволе — это десятки святкаванняў на улицах Менска, улицах іншых беларускіх гарадоў. І заўсёды гэта было вельмі жорстка. Але ж не мы былі першыя. Подзвіг был здзейснены в 18 годзе, калі беларускія палітыкі здольны былі прыняць третью уставную грамоту. Сапраўдны подзвіг. Я хотел бы нагадаць, что сёлета был юбилей вельмі важной даты, калі на кватэры Ліліі Несцяровіч в Глыбокім сабраліся беларускія студэнты і школьнікі, зусім яшчэ маладыя. І на гадавіну акта 25 сакавіка прынялі урачыстую прысягу на вернасць Беларусі. Саюз беларускіх патрыотаў. Страшныя ГБшныя рэпрэсіі. Трох чалавек прысудзілі да расстрела. Дзяўчатам, якія вышывалі пагоні, давалі 25 гадоў. Пагромы, жахлівы лёс в ГУЛАГу, вызваленне, адмова в рэабілітацыі, не пускаюць на радзіму, людзі працуюць в шахтах, з цяжкасцю вяртаюцца на бацькаўшчыну і застаюцца беларускімі нацыяналістамі. Калі б гэтых людзей не было, не было бы і менскай весны 96 -го года. Бо в самы змрочны час заўсёды в Беларусі былі людзі, для якіх перадусім была Беларусь. Памятайце, калі ласка, беларусы, пра подзвіг тых людзей, а іх вельмі і вельмі шмат, якія аддалі жыцці за тое, каб Беларусь была Беларуссю, а вы маглі называцца беларусамі. На жаль, шмат каго з беларускіх патрыотаў забілі, яшчэ большай колькасці зламалі лёсы. Але ж яны верылі, і я веру, што Беларусь была, ёсць і будзе. Жыве Беларусь! Свой да свайго па свае, шаноўныя сябры, хто в Варшаве. Калі ласка, наведвайце краму па продажы кветак, якая знаходзіцца в раёне Ронда Вятрачнай, вуліца Кабельска, 6. Асабліва звяртаю увагу всіх, што там вы можете набыць вельмі файныя, сапраўды эксклюзіўныя букеты. Весна — час для кветак. Свой да свайго па сваё. 23 сакавіка, 131 год з дня нараджэння Василия Сташевского. Беларускі пісьменнік, драматург, які был знішчаны камуністычнымі рэпрэсіямі і которого расстралялі в тую жахлівую ноч з 29 на 30 кастрычніка 37 года. Хутчэй за ўсё, в турме ці дзесьці пад Менскам, магчыма, в Курапатах. 24 сакавіка, 130 гадоў з дня нараджэння Веры Маслоўскай. Яе дзявочае прозвішча Матыйчук. Маслоўская — гэта па першаму мужу, які загінуў на вайне. Пасля яна выйшла замуж за Карчэўскага, а вядома таксама як беларуская паэтка, яе псевданім быў вельмі прыгожы — Мурашка. Гэта цудоўнейшае беларускае настаўніцтва, выбітнейшы дзеяч беларускага адраджэння, галоўны абвінаваўцы па справе. так званого працэсу 45, дзе ёй ставілі віну, што яна змагалась за тое, каб Беларусь была в сваіх этнічных межах, то есть межах Беларускай Народнай Рэспублікі. Польскі суд дал ей 7 гадоў, якія она сидела в турме. Отсидевши большую частку тэрміна, она не памянялася, і она змагалась за Беларусь до апошняга, пераследавалася польскімі, нацысцкімі, савецкімі ўладамі, ратавалася з роднай Беласточчыны на захад Польшчы ад террора польскіх военных фармаванняў, зноў вярталася на Беласточчыну, што меня найбольш уразіла, што яна яшчэ абіралася в радныя, ну, то есть мясцовае кіраванне уже Польскай Народнай Рэспублікі. Пражыла вельмі доўгае жыццё, што вельмі добра. Беларусы, памятайце пра такіх людзей, як Вера Маслоўская. 25 сакавіка, 121 год з дня нараджэння Браніслава Ржэўскага. Это беларускі педагог, які был советским партизаном, але ж был диссидентом. Его осудили по палітычнаму працэсу в лагеры в часы хрущевской адлігі. За что? За то, что он выступал в оборону белорусской мовы. И вот эти его листы на дзяржаўныя структуры и то выклікалі закрытый суд. Ему дали 7 гадоў, большую частку он таксама отсидел. Але ж ён паспел выхаваць вялікую колькасць сваіх вучняў, потому что был цудоўнейшым проста яшчэ беларускім педагогам і вельмі любіў нашу беларускую мову. С 25 сакавіка, 121 год з дня нараджэння Александра Вечара. Гэта выбітнейшы беларускі навукоўца, біолог, вот, і ж адначасна гэта беларускі паэт Алесь Вечар. Ну, не выпадкова, што ён нарадзіўся 25 сакавіка. Ён академік Академіі наук БССР быў. Таксама трапляў пад камуністычныя рэпрэсіі, але ж выжыў, в лагеря ён не трапіў. Вось. І дажыў да уже маіх часоў, бо пражыў доўгае жыццё і заставаўся беларусам. 27 сакавіка, 102 гады з дня нараджэння Павла Урбана. Это беларускі гісторык, вельмі сур'ёзны аналітик саветаў, карэспандэнт, супрацоўнік Радыё Свабоду, потому что амаль што все, што зрабіў Павел Урбан, он зрабіў на эміграцыі, зрабіў он вельмі шмат. Раю вельмі чытаць тыя творы, которые ёсць. 27 сакавіка, 117 гадоў з дня нараджэння Валеры Маракова. Я заўсёды буду казаць, што Інстытут нацыянальнай памяці в Беларусі, калі ўзнік, ён мусіць мець імя Леаніда Маракова. Гэта родны дзядзька геніяльнейшего беларускага паэта Валера Маракова. І якраз дзеля всей вот той працы, штуршком да той просто немагчымай для чалавека працы, якую зрабіў Леанід Мараков, было тое, што он здзівіўся, што ягоны родны дзядзька был любимый паэт Янкі Купала. Тады Валер Мараков, Леанід Мараков был абсолютно расійскамоўны. Ну, я бы, хай он меня прабачыць, светлую ему памяць, сказал бы, што ён был звычайны савецкі чалавек. Але ж ён зрабіўся сапраўды сам Інстытутам нацыянальнай памяці і вярнуў з небыта вельмі шмат імёнаў беларусаў, якіх і закатавалі камуністычнымі рэпрэсіямі. А все пачыналось з его родного дзядзькі Валеры Маракова, які прыняў пакутніцкую смерць 29 кастрычніка 1937 года. И Леонид Мараков хотел, каб этот день был днем памяти ахвяр палітычных рэпрэсій. 10 гадоў мы праводзілі разам акцыі «Што месяц в Курапатах». Але мы слабей пакуль у той ГБшнай банды, якая захапіла Беларусь, и от этой даты засталась только ночь расстрелянных поэтов, где ушановывают и память Валера Маракова. Вечная память. 27 сакавіка, 135 гадоў з дня нараджэння Клаўдзія Душэўскага. Вельмі вядомы дзеяч беларускага адраджэння, ён аўтар эскіза бела-чырвона-белого сцяга, хорошие написал вспомины, потому что человек про себя добра пишет, але ж сцяг был еще до Клаўдзія Душэўскага, абсолютно не маюць рацыі тыя люди, которые скажуць, что именно это ён придумал гэты сцяг. Нет, ён зрабіў просто эскиз. Сцяг быў уже в 19 стагоддзі. Вось. Але ж мы вельмі ўдзячны за все, што зрабіў. Клаўдзій Душ-Душэўскі для беларускага адраджэння зрабіў шмат. Ён пераследаваўся і польскімі ўладамі, і савецкімі ўладамі, і нацысцкімі ўладамі. Быў абсалютна прыстойным чалавекам, інтэлігентам, беларускім адраджэнцам, мы памятаем пра яго. 29 сакавіка — дзень памяці Ніла Гілевіча, класіка беларускай літаратуры, вялікага беларускага паэта. Меня калісьці ўразіла, калі студэнтам быў БДУ, был дзень першакурсника, і там выступал Ніл Гілевіч па-беларуску, я так абрадаваўся, бо ён на той час быў прарэктарам БДУ. Калісьці уже у Ніла Сымонавіча спытаў, вот, як наогул выступ. І вельмі здзівіўся, калі аказалася, што за все гады на пасадзе універсітэта ему дазволілі перед першакурснікамі выступіць толькі адзін раз, якраз в 79 годзе. Бачыце, як добра склалася. Ён рабіў для Беларусі таксама вельмі цяжкі час. Не трэба все маляваць только бела-чорнымі фарбамі. Я ведал этого человека. Это был великий патриот Беларуси и гениальнейший поэт. Никто ж не знал, в той час, калі я сам распаўсюджваў «Лысую гору», знакамітую анонимную поэму, которую сам же и перадрукоўваў нават, что этот твор написал таксама великий Нил Гилевич. Хотя некоторые думали так еще в той час. Поэт Беларуси — это значно больше, чем поэт наогул на земле. Светлая память Нилу Семеновичу. 27 сакавіка — дзень памяці Рыгора Крушыны. Гэта беларускі паэт, сапраўднае прозвішча его Казак. Ён вядомы дзеяч эміграцыі, шмат што зрабіў, але ж я включил гэты спіс его менавіта таму, што ён са Случчыны і прозвішча его сапраўднае Казак. Каб расказаць просто одну гісторыю, бо боюсь не паспець. Калі Мікола Статкевич выйшаў перед апошні раз пасля вельмі цяжкага зняволення за плошчу, за брутальны разгон плошчы 2010 года злачынным лукашэнкаўскім режимом, на першую же Радаваніцу он поехал ставить и ставил крыжы в память про своего деда, які был забіты слуцкам НКВД. Як у всех у белорусов, у Статкевича не сказали, где нелюди забили родного им человека. А лишь дзесьці под Слуцком. Таких мест некалькі, это вельмі падобна все на Курапаты. І Мікола разам з жонкай, разам са святаром, разам з невялікай дэлегацыяй з Менска, якая прыехала, і случакамі, вот, і ставіў крыжы по свайму деду. Калі паставілі апошні крыж, выступал мясцовы жыхар, у якога как раз прозвішча было Казак. Он уже был старый человек, але ж у него была семья, в семье было семь детей, и маці нелюди расстреляли НКВДшные. И калі ён казал, человек уже, который прожил все свое жыццё, что хотя бы сказали, где мать моя пахавана. Я вельмі згрукался до всех наших журналистов, каб яны взяли интервью этого человека. Но вялікі жаль, ГБшная банда кірует до этого часу. Трагедия белорусской нации — это еще ў тым, что нам не дазваляют нават ведаць, дзе могилы наших, которых забили НКВДисты. И вот как раз прозвішча Казак, белорусское прозвішча Казак, у меня будет связано с тым вот выступом, который просто немагчыма дословно сказать. Человек прожил все свое жыццё. Он один из остался в семье. И он до этого часу не ведает, где НКВДшные нелюди расстреляли его мать. Мы не ведаем, колькі забілі беларусаў этой каты. Больш мільёна, дакладна больш мільёна. Толькі колькі дакладна, мы будем ведаць, толькі калі уже сапраўды в Беларусі адбудуцца змены. 26 сакавіка — дзень памяти Зигмунта Лазинского. Абавязкова ввел я его в этот пералік. Вось, ён краёвец, ён вядомы польскі дзеяч, ён был вельмі блізкі да Пілсудскага. Язэпа Пілсудскага, калі казаць па-беларуску. І самае цікавае, што менавіта гэтаму Зыгмунту Лазінскаму Пілсудскі перадаў зборнічак вершаў Францішка Багушэвіча. Лазінскі вельмі зблізіўся. з Францішкам Багушэвічам, вельмі его любіў. Вось, нават калі Вільня была пад Польшай, ён все роўна не забывался пра беларусаў, не стал польскім шавіністам. Ён разышоўся з Пілсудскім, лічыў, што Пілсудскі здрадзіў сваім ідэалам. Вось, дапамагаў беларускаму руху. Вось такой вельмі цікавы чалавек. І вот да якой ступені все звязана паміж сабой. Наш Багушевич, Пілсудскі, які стварыў Польшу, и его близкий приятель и пэўны час паплечнік, который не выракся, як не дзіўна, будучы палякам, беларушчыны. Такое в свеце таксама ёсць. Мы про это памятаем. И в этот же день, 26 сакавіка, дзень памяти Алеся Юршевича. Это один з вялікіх беларускіх патрыётаў, это якраз саюз беларускіх патрыётаў, пра які я распавядаў сёння. Долгае жыццё пражыў, потому что ён пражыў амаль што 80 гадоў і памер адразу пасля Дня Волі в 2007 годзе. Его таксама прыгаварылі 18-гадового да расстрела и заменили расстрел 25 годами ГУЛАГа. Вызвалілі толькі в 56 годзе. Дастаткова шмат і цяжка сидела, вельмі моцна его збівалі, калі катавалі в Менску гэбісты. Ён працаваў на простых работах, натуральна ГБ назірала за ім, перашкаджала, але ж все роўна да самага апошняга моманта ён заставаўся верны сваёй прысягі і вернай Беларусі. Мы памятаем. 25 сакавіка дзень памяти Вячеслава Чарнавола. Вялікі палітык Украіны. Але ж адначасна гэта вельмі вялікі сябр Беларусі. І, может быть, не было бы Мінскай весны 96, калі б не было Вячеслава Максимовича Чарнавола, потому что ён был пабрацімам Зенона Пазняка, і ён дапамагаў нам, Беларускаму народнаму фронту, всем, чым мог дапамагчы. Я заўсёды казаў, што впершыню был надрукаваны каля мільёна улётак Беларускім народным фронтам перед весной 96 -го года на День Воли. И в этом таксама ёсць вялікая дапамога Вячеслава Чарнавола. І мы гэта памятаем. Светлая памяць. 20 сакавіка дзень памяти Рыгора Шырмы. Все, кто ведает, что такое есть музыка, что такое есть хор, ведаюць гэта імя Рыгор Шырма. Выбітнейшы нацыянальны дзеяч, дырыжор, кампазітар, таксама пераследаваўся рознымі уладамі, але ж паўсюль нёс беларускую песню і паднял гэта на вельмі высокі ўзровень і пакінуў пасля сябе шмат вельмі вучняў. Мы гэта памятаем. 23 сакавіка дзень памяти Сергея Ракіты. Беларускі паэт, які был знішчаны камуністычнымі рэпрэсіямі, ён загінуў в лагере ГУЛАГа. І гэты паэт не паспеў шмат што напісаць, як амаль што все его знаёмыя паэты, паплечнікі, потому что беларускую літаратуру тады безлітасна просто знішчалі. Але ж менавіта гэты паэт аказаў грамаднейшы ўплыў на цудоўнейшего беларускага паэта нашего часа Сергея Законнікова, таму што гэта родны ягоны дзядзька, і нават прозвішча у них аднолькавае. Бо Ракіта — это псевдоним паэтычны, а сапраўднае прозвішча Законнікаў. Таму, калі вы чытаеце уже вершы Сергея Законнікова, вы памятаеце, што в іх таксама есть боль того, что забіты был камуністычнымі рэпрэсіямі его родны дядька, якому не далі пісаць вершы. Ну і апошняе, 23 сакавіка, дзень памяти Антона Луцкевича, выбітнейшы дзеяч беларускага адраджэння, адзін з бацькаў засноўнікаў Беларускага народнай рэспублікі. Вось, пераследаваўся всеми уладамі заўсёды і принял пакутніцкую смерть, потому что уже калі прыйшлі камуністы, і он был арыштаваны і был знішчаны камуністычнымі рэпрэсіямі в 43 годзе. Спадчына і братоў Луцкевічаў, і іншых бацькоў. засноўнікаў БНР, она вельмі шматгранная, потому что ён і публіцыст, заснавалі яны вельмі вялікую колькасць беларускіх структураў, рэалізоўвалі вельмі шмат беларускіх ідэй зусім у розных галінах. Это тычылася і кааперацыі, і біблейскай дзейнасці, і друкавання кніжак. Ну, натуральна, трэба казаць і пра беларускія газеты, бо якая была Беларусь, калі б не было «Нашай Нівы». Вось. Апекаванне беларускімі літаратарамі, дапамога беларускім бежанцам, ну і сур'ёзная міжнародная дзейнасць. На вялікі жаль, ёсць такая легенда, што Пілсудскі, который ведаў Антона Луцкевича вельмі добра, яны ж землякі, і вот якраз пра Зігмунта Нагродскага, про который рассказывал, яны дастаткова добра былі звязаныя. Так вось, быццам бы Пілсудскі в Варшаве сказал Антону Луцкевичу: «Вам, белорусы, просто не пашэнсціла». Но это, калі это было, то это просто самооправдание Пилсудского, бо все было зусім не так. Я ніколі бы не хотел, каб хтосьці в любой краіне света сказал, напрыклад, Міколу Статкевичу, что вам, белорусы, просто не пашэнсціла. Бо это будет таксама неправда. Проблема не в шанцаванні. Дастаткова было бы одного Антона Луцкевича, и каб в жыцці была справядлівасць, то Беларусь была бы незалежнай еўрапейскай краінай. На жаль, сёння мы маем зусім іншае. Але ж мы памятаем пра подзвігі нашых папярэднікаў.